Беларусь называюць краінай замкаў. Яны маўклівыя сведкі славутага ці горкага мінулага, захавальнікі даўніны. Іх гісторыя ідзе з глыбіні стагоддзяў і да нашых дзён, акутана легендамі, захоўвае нямала таямніц і загадак. 16 стагоддзя вядзе сваю гісторыю цудоўны Несвіжскі замак, закладзены князем Мікалаем Радзівілам-сіроткам. За доўгія стагоддзі замак перажыў узлёты і запусценні, спусташэнне і змену ўладальнікаў, пакуль не ператварыўся ў тое, чым ён з'яўляецца зараз. Найпрыгажэйшы палацава-паркавы ансамбль і музей, які ўвайшоў у спіс культурнай спадчыны ЮНЕСКА. Самая папулярная і рамантычна-трагічная гісторыя пра замак звязана з імем Барбары Радзівіл і заснавана на рэальных падзеях. Барбара і польскі каралевіч Жыгімонт таемна пажаніліся, аднак маці Жыгімонта, каралева Бонасфорца, атруціла каханую сына. З дапамогай алхімікаў няўцешны Жыгімонт выклікаў душу Барбары і парушыў папярэджванне, дакрануўшыся да цені жонкі, чаго нельга было рабіць. З тых спрадвечных часоў няшчасная Барбара асуджана скітацца па зямлі. Мірскі замак. Адзін з найлепшых помнікаў архітэктуры Беларусі. На працягу некалькіх стагоддзяў ён быў суровым сімвалам сілы і ўлады. Заснавальнікам замка лічыцца беларускі магнат Юрый Ільініч. Пра замак існуе шмат легендаў, але самую незвычайную можна не пачуць, а ўбачыць на паўднёвай сцяне крэпасці. Невялікі камень нагадвае галаву барана ці быка, каму як здаецца, з закручанымі рагамі і, згодна з легендай, забяспечвае захаванасць замка. Калі яго выняць з сцяны, то крэпасць абрынецца. Рэпутацыю самага злавешчага і панурага мае Гальшанскі замак, які пабудаваны ў 1610 годзе для Паўла Сапегі. Калісьці замак быў адным з самых прыгожых збудаванняў у Вялікім княстве літоўскім. А цяпер прывіды, якія насяляюць яго, не адрозніваюцца ветлівасцю і дабрынёй. Белай паннай, што наводзіць люты страх, некалі была маладая дзяўчына, жонка аднаго з будаўнікоў. Яе замуравалі жывой у манастырскай сцяне, якая ўвесь час абвальвалася. Такім чынам праклён быў зняты, а замак дабудаваны. Гальшанскі замак паслужыў натхненнем для напісання кнігі знакамітага беларускага пісьменніка Уладзіміра Караткевіча.